ДТСА в Брестской области за минулый год падрыхтавала больш за 8 тысяч водителяў разнастайных катэгорый і больш за 2 тысячи грамадзян па прафесіях рабочых і служачых. Гэта лепшы паказчык сярод іншых абласных структур у краіне. У тэхнічных, авіяцыйных і ваенна-прыкладных відах спорту абласная структура падрыхтавала 3 кандыдатаў і 2 майстроў спорту міжнароднага класу. Мне хотелось бы также отметить, что мы за счет собственных средств содержим 14 тренеров по спорту. У нас занимается более 500 детей. Из них 25 находящихся в социально опасном положении и состоящих на учете в инспекциях по делам несовершеннолетних. Па выніках усіх відаў дзейнасці за мінулы год найбольшых поспехаў у рабоце дасягнулі калектывы Кобрынска-Маларыцкай міжраённай арганізацыйнай структуры, а таксама Лунінецкай гарадской і Іванаўскай раённай. Так, Лунінецкай структуры пасля далучэння мікашэвіцкага філіяла ўдалося пераадолець рэарганізацыйныя клопаты. Асаблівы гонар – мясцовы матабольны стадыён, які быў адкрыты летась пасля капітальнага рамонту. А спаборніцтва за Кубак Беларусі па матаболі, якое адбылося на новой пляцоўцы, стало для лунинецкой команды пераможным. На балансе нашей организации 2 мотобольные команды. Одна юношеская до 18 лет, которая ежегодно участвует в первенстве Республики Беларусь по мотоболу. И вторая профессиональная команда «Лунец». Для города Лунец это действительно гордость, потому что в нашем городе любят этот технический вид спорта. И болельщики с большим удовольствием посещают наши игры. На будучы год у планах абласной структуры ДТСА працягнуць удзел у рэспубліканскай патрыятычнай акцыі, прымеркаванай да 75-годдзя вялікай перамогі, а таксама навучыць больш за 10 тысяч спецыялістаў. Асобная ўвага будзе засяроджана на мадэрнізацыі аўтадромаў па падрыхтоўцы вадзіцеляў катэгорыі С і ЦЕ. Вераніка Якавец, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брест».